Супакой добро вам сябры, уже ўсе амаль што адгрымелі розныя трансляцыі і літургіі, що трошкі сёння будзе. Вось, рады вас сардэчна вітаць і спадзяюся, вы таксама бралі ў іх удзел, не толькі адзначаючы важнае свята нашай веры, свята вербы, а таксама усведамляючы сабе, што пачаўся ўжо вялікі тыдзень. Пачаўся пальмовая ці вербная нядзеля, якому пачаўся вялікі тыдзень. І, мои дарагія, літургіі сёння у нас былі даволі кароткія, мы стараліся гэта так зрабіць зграбна. Вось, ты з вас, хто глядзелі трансляцыі, таксама ведаюць, але казанне само сябе не скажа. Вось, і для тых, хто сядзіць дома нудзіцца, а хацеў бы штосьці там даведацца, я так на 3-4 паспрабую такія 3 пункты сённяшняй Евангелія, которые вельмі моцна яскрава тлумачаць нам, што адбылося, чым мы удзельнічаем. І, як заўсёды, я ж не такі разумны, я буду карыстацца класным чалавекам Бенедиктом XVI, ён жа Юзеф Ратцингер, который у другім томе Езуса з Назарету выясняе некаторыя справы. Ось 3 пункты важныя для нас сёння. Гэта асёл, амаль як Шрэк. Гэта Гасанна. І гэта непасрэдна сама вярба ці пальма. Што это значыць? Навошта это ўсё патрэбна? Першая справа, адкуль узяўся гэты асёл? А гэты асёл, я буду падглядаць, каб вас не падманваць. Гэты асёл насамрэч з'яўляецца таксама месіянскім сімвалам. Ёсць у кнізе Захарыі 9 раздзеле, 9 вершы кнізе пророка Захарыі словы, што вось кароль твой прыходзіць да цябе, да дачкі Сыёну звяртаецца прарок, лагодны, сядзіць на сляняці, на вось этому жарабятку асліцы, да, сядзіць на сляняці, прыязджае да сябе на сляняці. І гэта асляня, это сімвал караля, месіі, который прыязджае да свайго народу, у Захарыі. Але ёсць яшчэ адзін цікавы тэкст. У першай кнізе Валадарстваў ёсць мова пра тое, як Саламон мае сесці на трон. І Давід гаворыць Натану, Беняшу і святару Садоку, што вы яго пасадзіце на маю асліцу і правязіце, а народ няхай выходзіць яго там ушаноўвае. То бок, што нам гаворыць вось гэты асёл? Што асёл можа сказаць? Ёсць у святым пісанні месца, дзе асёл гаворыць, это іншая гісторыя. Вось, што асёл нам гаворыць? Асёл нам гаворыць, што Езус Христос гэта месія, што Езус Христос гэта патомак Давіда. А хто такі Давід? Той, хто аб'яднаў владарства Ізраіля. Той, хто прынёс еднасць, прынёс супакой, Саламон так супак пабудаваў святыню. Саламон гэта той, хто і культ аднаўляе, гэта той, хто максімальна расшырыў владарства Ізраіля. То бок, што Езус Христос кароль, сапраўдны кароль. Таму што, апісваючы яго ўваход, это не проста так, што людзі памыліліся, некага назвалі каралём, а пасля ён казаўся не каролем. Не, Езус Христос сапраўды кароль, і вялікая драма этой Великой Пятницы, которая нас чакае, тым, што людзі сапраўднага караля не прызналі. Другая рэч гэта Гасанна. Это вовле класнае слово. Гасанна можна перакласці як ах жа ж збаў, збаў жа. Это не просто збаў нас, это такое ах збаў, ужо збаў. Ёсць такое свята габрэйскае, свята намётаў, калі людзі збіраліся ў Іерусаліме, таксама ў святыні, прасілі Бога аб добрым плёне. І на 7-й дзень гэтага свята вакол алтара, дзе складаліся першыя плёны, што прыносілі, хадзілі святары ўсе і бубнілі слова Гасанна, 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 да? Прасілі Бога, збаў жа нас, чым это была малітва аб дажджы. І на 7-й дзень 7 раз абыходзілі алтар, маліліся ад дажджы. І паступова гэта свята намётавае, оно прыбрала характар такого прасільнага, на праслаўленне Бога, што Бог сапраўды нам дае плёны, дае нам надвор'е і так далей. І гэта слова Гасанна стала радасным. І таму это радасны вокліч. Ах жа збаў нас, ужо нас збаў. Уявіце сабе вось эту атмасферу. Уязджае кароль у Іерусалім, людзі выходзяць падданыя, так як перад Давідам, Саламонам, яны чакаюць аб'яднання Іерусаліма, яны чакаюць таго, это сітуацыя акупацыі Іерусаліма, чакаюць того, што збавіцца, што ўсё-такі прыедзе сапраўдны валтар збавіць, аж жа збаў нас зараз. Это наш вокліч. Мы сёння звяртаемся да Хрыста з нашымі пальмамі ў руцэні, которые не маглі асвяціць нічого страшного. Эта пальма з'яўляецца сімвалам толькі. Я жартаваў, што это фундамент нашай веры з яйкамі разнасвянцонымі. Это сімвал гэтай хвалы Божай. Вось што эта пальма значыць для нас? Што это верба? У нас пальм няма, у нас вербы. Што эта верба для нас значыць? Верба — знак Божай хвалы. Калі я кажу Богу, аддаю хвалу.
Тут есть два момента. Первое — отдаю. Значит, она не моя. Значит, я зауважаю, что все то и добро вокруг меня. Все, что отбывається со мной, это дар Бога для меня. А другая речь, яка істотна, это то, что хвала Божия, ось это вокруг меня, и она належить до Бога, але я могу ей отдать, и она у меня есть. Я сам являюсь хвалою Божией. А эти костела, некоторые Левону Великому, Папе Римскому, приписывали вот это слово, что хвалой Божией является человек, который живет в полноте. И вы сегодня, хоть некоторые там у самоизоляции, некоторые у разных інших ситуациях, может, не отчуваете этой полноты, некоторые наши соседи, очень закрытые, бедные, сидят, говорят, ну, надоело, это карантин уже, сколько сидеть можно. Вот. В этой полноте любови, полноте Божьей ласки, которую себе носите, трывайте. І гэтую паўнату, ось што мне вылезла тут на экране, як добрыя рэчы робіш, нешта вылазіць, батарэя садзіцца. Гэтую паўнату і дзяліцеся ўзаемна. Бог нам сёння кажа, перш за ўсё, у табе ёсць добро. У табе ёсць паўната Божьей хвалы. І ты можаш быць поўны, і ты можаш этой паўнату дзяліцца. Праслаўленне Бога, момант, калі аддаю яму хвалу, з'яўляецца адначасова момантам прызнання вартасці мне самого. Моментом, где я вяртаю себе эту вартость страчаную, которую мне здаецца, что у меня нема. Дорогие, няхай эта неделя будет для вас счастливая, плённая, файная. Калі ёсць сэнс гэтых таких казанняў на 3-4, будем працягваць, асабліва ў тым часе, калі сядзіце ўсе ў інтэрнэце, і ўсё жыццё там у інтэрнэце адбываецца. Ось. Вельмі шчыра вас усіх віншую з вялікім тыднем, жадаю добра яго пражыць.